Информация не адпавядае рэчаіснасці. Збройныя сілы Украіны зняпраўдзілі ўжыванне беспілотніка над Беларусю. У каментары Белсату там адзначылі, што паветраная прастора нашай краіны не выкарыстоўваецца для нападу. ЗСУ наносяць удары выключна па верыфікаваных цэлях на тэрыторыі Расіі. Пра ўкраінскае паходжанне дрона, які ўпаў Менску ўначы 29 ліпеня, ускосна казалі ўлады Беларусі. Прынамсі, следчы камітэт у дзень інцыдэнту паказаў фотаздымкі частак беспілотніка з надпісамі па-ўкраінску. Выпадак з дронам напярэдадні пракаментаваў і Лукашенка. Падчас сустрэчы з Пуціным на Валааме ён заявіў, што Владзіміру Зяленскаму трэба пайсці на перамовы з Расіяй, бо каб, маўляў, лятальныя апараты на головы людзям не падалі. Уже в Беларуси 59 килограмм взрывчатки, начиненной шариками и прочее. Ну, хорошо не взорвалась, ударил по 10-этажному дому, где жили обычные простые люди. Вайне ва Ўкраіне была прысвечаная значная частка нефармальнай сустрэчы Лукашэнкі з Пуціным. У сваю чаргу Народнае антыкрызіснае ўпраўленне ў сваім аналітычным дакладзе апавяло, што рэжым у Менску сістэматычна рыхтуецца да ўдзелу ў баявых дзеяннях на баку Расіі. Як у кантэксце гэтага дакументу трактаваць заяву Лукашэнкі і Пуціна на Валааме? Спікер каардынацыйнай рады і намеснік кіраўніка НАУ Артём Брухан пракаментаваў у эфіры студыі Белсат. Яны разглядаюць заўсёды некалькі сцэнароў. І вось галоўны сцэнар на дадзены момант, які выглядае найбольш рэалістычным на падставе той справаздачы аналітычнага матэрыялу, які мы бачым, гэта эскалацыйны сцэнар. Гэта выкарыстанне тэрыторыі Беларусі ці то для правакацый, ці то нават для зноў паўторнага ўварвання, ці выкарыстанне тэрыторыі Беларусі для ўдараў па тэрыторыі Украіны. І сённяшняя рыторыка часткова гэта пацвярджае. Але, я ўпэўнены, ёсць і дээскалацыйны сцэнар, які сведчыць пра тое, што, магчыма, калі там хтосьці пойдзе на саступкі, то могуць пачацца мірныя перамовы. І мы ўжо бачым, што гучаць тэзісы, нават той самы Пуцін так акуратненька сказаў пра тое, што перамовы ж былі, і былі на тэрыторыі Беларусі. Дзяржаўтаінспекцыя ў Беларусі зноў падчас выходных узмацніла кантроль на дарогах. Сотрудники ДПС пресекают и принципиально оценивают действия водителей и пешеходов, допускающих грубые нарушения правил. Организован смешанный контроль за дорожным движением на служебных автомобилях и в гражданском и патрульном исполнении. Для выявления нарушений в удаленном режиме используются возможности камер наружного наблюдения в рамках республиканской системы мониторинга общественной безопасности. Прыярытэтным стаўся кантроль за выкананнем правілаў дарожнага руху раварыстамі і асобамі, якія перасоўваюцца на сродках персанальнай мабільнасці. Таксама працаўнікі ДАІ будуць актыўна выяўляць беспраўнікаў і кіроўцаў на падпітку. На тэрыторыі Берасцейшчыны прафілактычныя адпрацоўкі правядуць нарады спецыяльнага падраздзялення ДПС «Страла». Праваабарончы цэнтр «Вясна» паведамляе пра затрыманні на мяжы. Паводле праваабаронцаў, днямі з рэйсавага аўтобуса знялі 14 асобаў і адправілі на размову з КДБ, пасля якой частка пасажыраў не вярнулася ў транспарт. Такія правяранні на памежных пунктах ладзяцца кожны дзень, адзначылі ў «Вясне». Памежнікі з супрацоўнікамі КДБ глядзяць тэлефоны пасажыраў, дапытваюць іх, пасля чаго нярэдка затрымліваюць. Да суда людзей трымаюць у найбліжэйшым ІЧУ. Гэтак месяц таму пры вяртанні з Польшчы затрымалі рэчыцкага актывіста Алеся Здаравеннага. Праз некалькі дзён сілавікі прыйшлі да ягонага брата Вадзіма, які жыў у Менску. Прычыны затрымання мужчынаў цяпер высвятляюць праваабаронцы. Штогод блізу 1300 дзяцей толькі ў Менску прызнаюцца тымі, хто ў сацыяльна небяспечным становішчы. Такія лічбы агучыў намеснік старшыні Менскага гарвыканкаму Андрэй Стрыгельскі. Более 70% таких семей нам удается реабилитировать, родители становятся на путь исправления, и дети снимаются вот с такого учета. Но, к сожалению, есть и определенная категория родителей, которые не возвращаются к нормальной жизни, не трудоустраиваются, всячески продолжают вести аморальный образ жизни, асоциальный образ жизни. И в таком случае для того, чтобы защитить ребенка, эти дети изымаются из семьи и помещаются на государственное обеспечение.
Са студзеня рашэнне аб прызнанні сем'яў праблемнымі прымаюць раённыя камісіі ў справах няпаўнагадовых. Падстава для надання статусу СНС – амаральны лад жыцця бацькоў, злоўжыванне алкаголем і наркотыкамі. Аднак нярэдка сацыяльна небяспечнымі прызнаюцца сем'і няўгоднай дзяржаве. Гэтак сёлета ўрад абнавіў пастанову, згодна з якой дзіця можа атрымаць статус СНС, калі бацьку судзілі паводле палітычнага артыкулу. Напрыклад, за распаўсюд матэрыялаў, прызнаных уладамі экстрэмісцкімі. Рэзананс вакол беларускай бульбы не сціхае. Міністэрства антыманапольнага рэгулявання і гандлю назвала чарговых вінаватых у дэфіцыце гэтага карняплоду ў айчынных крамах увесну. Парушэнні падчас правяранняў знайшлі ў шэрагу фермерскіх і сялянскіх гаспадарак. Гэтак яблаўневы сад з Гомельскай вобласці не паставіў якаснай бульбы еўраопту. Талачынскі кансервовы завод паставіў карняплод у крамы Дабраном, але не ў поўным аб'ёме. Пры гэтым прадпрыемства адгружала бульбу іншым суб'ектам ці ва ўласную гандлёвую сетку. Першага вінаватага ў дэфіцыце гэтай гародніны ў Беларусі Марк назвала яшчэ ў траўні. Парушальнікам антыманапольнага заканадаўства паводле ведомства сталася фермерская гаспадарка «Гарызонт» з Мастоўскага раёну. Крэйдавыя кар'еры ў Ваўкавыску могуць стацца помнікам прыроды. Адпаведнае абгрунтаванне ўжо падрыхтавалі ў навукова-практычным цэнтры НАН Беларусі ў справе біярэсурсаў, паведаміла дзяржаўнае агенцтва «Белта». Рашэнне аб наданні папулярнаму аб'екту прыродаахоўнага статусу можа заняць каля 1,5 месяца. Паводле навукоўцаў, пазітыўны адказ дапаможа захаваць комплекс для вывучэння, а таксама больш рацыянальна выкарыстоўваць гэтыя тэрыторыі для экалагічнага турызму. Плануецца, што пасля надання кар'ерам статусу помніку прыроды там палепшыць інфраструктуру, вылучыць спецыяльныя зоны, дзе зарганізуюць дадатковыя аглядальныя пляцоўкі і намёты для кемпінгу. Цяпер купацца ў кар'еры забаронена. Міністэрства замежных справаў Беларусі адказвае не толькі за экспарт, але і за абыход санкцыяў. Гэта вынікае з дакладу ведомства, які ініцыятыва Белпол перадала Белстату. Дыпламаты падрабязна распісваюць у дакуменце, якім чынам афіцыйныя Менск і Масква абыходзяць санкцыі. З дакладам МЗС падрабязней пазнаёміўся журналіст нашай старонкі Белсат.eu Арсен Руденко. У сваім дакладзе МЗС апісвае сярод іншага універсальныя падыходы для абыходу санкцыяў. На першым месцы сярод іх замена дакументаў і сертыфікатаў, што суправаджаюць тавары. Гэткія схемы, як раней паведамлялі журналісты-расследавальнікі, улады ў Менску выкарыстоўваюць часта. Напрыклад, каб санкцыйная драўніна трапіла ў еўразвяз, яе выдаюць за сярэднеазіяцкую. Аднак у дыпламатычным ведамстве разумеюць, што такі алгарытм звязаны з высокімі рызыкамі раскрыцця, якія павялічваюцца прапарцыйна маштабам гандлю. Апісвае МЗС у дакуменце і іншыя схемы для абыходу санкцыяў, у тым ліку змену ўладальніка або кіраўніцтва кампаніі, што дазваляе вывесці яе з-пад абмежаванняў. Якія ж існуюць схемы абыходу санкцыяў паводле МЗС пры выкарыстанні марскога транспарту, чытайце на Белсат.eu. Партугальскія буслы, як сапраўдныя архітэктары, знайшлі новы спосаб для жыцця. Яны пабудавалі цэлы комплекс на электраслупе. Жытло сапраўды нестандартнае. Гэта своеасаблівы шматпавярховік з гнёздамі, дзе кожная бусліная сям'я пачуваецца як удома. Відэа вашай увазе праз імгненне, а таксама яго можна знайсці ў нашым тэлеграме. Гэта ўсе навіны на гэты час. Заклікаю вас ставіць падабайкі і пашыраць гэтае відэа. А таксама падпісвацца на нашы сацыяльныя сеткі, калі для вас гэта бяспечна. Поўны агляд падзею дня глядзіце ў вечаровым выданні аб'ектыву. Я ж на гэтым з вамі развітваюся. Беражыце сябе і заставайцеся з Белсатам.